нумар 2 я дазнаўся не з афіцыйных паведамленняў. Мне патэлефанавала моя маці акурат тады, калі я збіраўся на працу ў праскі офіс Радыё Свабода. Калі я дайшоў на працу, я ўжо ведаў імёны і забойцы, і забітых. І, канешне, выявілася, што гэтых людзей ведалі мае сваякі, мае сябры, знаёмыя. І гэта быў, бадай, найбольш складаны момант працы над кніжкай, паколькі працаваць мне даводзілася не з чужымі людзьмі, з людзьмі, чый боль быў таксама блізкім і для мяне. Фактычна, гэта быў рэпартаж з пахавання з хаўтураў, дзе хаваюць блізкага мне чалавека. Важное место в этой книзе займае філосаф Ганна Аренд, якая вывучала карані тоталітарызму, а таксама карані зла. Яна лічыла, што зло робіць самы звычайны чалавек. Ён не мусіць быць монстрам, але калі ён не задае сабе пытанняў пра сутнасць таго, што ён робіць, то гэта можа быць заўсёды злом. І ў гэтай кнізе пра сутнасць таго зла, якое адбылося ў Стоўбцах, адказваюць не я, не суд, не следства, адказваюць самі жыхары Стоўбцаў. Банальнасць і паўсядзённасць зла для нашай краіны вялікая праблема. І вялікі жаль, што ў нас няма грунтоўных сур'ёзных даследаванняў, менавіта беларускіх, прысвечаных гэтай праблематыцы. І таму кніга Дмітрая Гурневіча гэта адна з нешматлікіх, але вельмі важных рэчаў у накірунку вывучэння гэтай сур'ёзнай і надзённай для нас праблемы. Ганна Аренд у Стоўбцах. Забівалі заўсёды і ўсюды, гэта не навіна. Забівалі сваіх і чужых, гэта не навіна. Забівалі малых і старых, гэта не навіна. Забівалі ў дарозе і на парозе, гэта не навіна. Забівалі апоўначы і апоўдні, гэта не навіна. Забівалі разам і паасобку, гэта не навіна. Забівалі адразу і пакрысе, гэта не навіна. Забівалі наўмысна і выпадкова, гэта не навіна. Забівалі за нешта і за нішто, гэта не навіна. Навіна, што моя віна. Праз мікрафон лепей размаўляць? Без мікрафона таксама чутна. Лепей праз мікрафон. Калі калегі з Радыё Свабоды запрасілі правесці прэзентацыю і правесці менавіта ў форме адкрытага урока, я, сказаць па праўдзе, вельмі разгубілася, таму што гутарка пра трагедыю, гутарка пра вельмі складаныя цяжкія рэчы, і мы будзем тут тэатралізаваць нешта і выдумваць, і рабіць выгляд, нібыта ў нас ідзе урок. І таму, канешне, у першую чаргу у мяне было такое унутры вялікае пытанне, але потым я падумала, што сапраўды, насамрэч, трагедыя ў Стоўбцах, і як і шмат якія падзеі ў нашым жыцці мусяць разглядацца як урок, напэўна. І кнігу традыцыйна мы таксама разглядаем як магчымасць атрымаць нейкі урок. І таму гэтая стылізацыя пэўная, напэўна, будзе такой неблагой формай. Таму сёння я пагадзілася з калегамі, сапраўды вырашыла правесці такі нібыта урок у выглядзе пытанняў, адказаў. Я разлічваю, канешне, на тое, што аўдыторыя будзе уключацца, што аўдыторыя будзе дыскутаваць і што мы сапраўды будзем разам рабіць тую гутарку, якую трэба сёння зрабіць. І мне вельмі прыемна бачыць моладзь ліцэйскую, якая тут, на якую заўсёды можна палажыцца ў гэтым сэнсе, абаперціся. І як і кожны урок, як і апошні урок у жыцці Марыны Пархімовіч, Сашы Раманова, як усе падобныя рэчы, падобнага кшталту падзеі ў нашым жыцці, якое цесна звязанае са школай. І гэты урок мы таксама пачнем са званка. Званок гучаў таксама і на пахаванні Марыны і Сашы. І так і мы нашу гутарку распачнем. Некалькі хвілінаў толькі
пасля звонка прыжыла гаспадарня Марына, настаўніца гісторыі стаўпецкай школы, і Саша Романов, вучань 11 класса. И найперш, конечно, хочется вспомнить их, хочется поглядеть на их портреты. И я пропоную, конечно, вспомнить хвилину молчания этих людей, об яких так само. Дякую щиро. І перше питання, яно вельми важне для мене. Я вельми разлічую на адкази, які я буду запам'ятати, кожен з нас, напевно. Мені хотілося б, щоб ми зараз поділилися разом тими книгами, неважно, ці гэта мастацкія кнігі, альбо гэта навукова-папулярныя, альбо гэта нейкія артыкулы сур'ёзныя, важныя, якія прысвечаны асэнсаванню, рэфлексіі над праблемай банальнасці зла. У аснове нямецкая літаратура, нямецкая псіхалогія, бо немцы свой досвед сусветнай вайны асэнсоўваюць удзел кожнага чалавека у тым, што адбывалася у сусвеце, дзякуючы так ідэалогіі нацызма. Асэнсоўваюць гэтую праблему таксама амерыканцы, для якіх забойства ў школах гэта сур'ёзная праблематыка, сур'ёзная праблема, і працуюць і настаўнікі, і публіцысты, і рэпарцёры, і пісьменнікі над гэтай праблемай. То бок у сусветнай літаратуры гэта праблема, якая асэнсоўваецца і якая мае нейкі вынік у выглядзе друкаваных тэкстаў. Можа, хто нешта зараз гатовы назваць з такіх кніг важных для разумення гэтай праблемы, як зло адбываецца сярод звычайных людзей. Каб было прасцей, я назову тыя кнігі, якія сталі адкрыццём для мяне. Для Дмитрия Гурневича одна з таких книг, якая стала такой параллельной линией у книзе «Забойство в центре Европы», это книга Ганны Аренд «Банальность зла». Я одразу вспомнила Бернарда Шлімка, нямецкага пісьменніка, які шмат працуе з гэтай тэмай, і яго знакамітую кнігу «Чтец» я читала ў рускім. Таксама, канешне, важна асабіста для мяне усе тэксты, якія існуюць з нагоды стэнфордскага эксперыменту, калі нехта ведае, што гэта такое эксперымент у Мілгрэма. Гэта эксперыменты, якія паказвалі, што у любым з нас, у рандомным чалавеку, які абраны праз выпадковыя нейкія абставіны, зло прачынаецца практычна імгненна і незаўважна для чалавека, ён нават не асэнсоўвае, што гэта зло. Можа, ёсць нейкія тэксты альбо нейкія артыкулы, якія могуць назваць, асабліва ліцэісты, напэўна, ёсць нешта такое, што вы чытаеце или дзе вы разважаеце над гэтым. Подзяліцеся, сапраўды, бо вы читаеце ўсё ж таки болей, чым мы сёння, напэўна, і разважаеце над гэтым. Ці няма такой у вас разважаць? Можа, дарослыя чытацкім? Ведаеце, такі самы класічны прыклад, які чытаецца ў школах па школьнай праграме. Атрымліваецца «Преступление и наказание» Достоевского. Но это первое, что ведаете, такое пришло. Это насамрэч не такі не стыдна. Посередине на урок, якраз на урок по Достоевскому дети, а яны такі пытали у той гутаркі, якую мы з імі вялі, сапраўды калі асэнсаваў тое, што там сказана Дастаевскім яшчэ больш за 100 год таму, то ён бы такого не зрабіў, напэўна.
Може, яшчэ ёсць нейкія тэксты, якія глядзіце? Так. Дякую. Я недавно прочитал Идем. На тле религиозной. Когда я поглядел в интернете, поскольку было уничтожено людей за час инквизиции, вот там такая приводится цифра от 10 до 12 миллионов. Ну, вот я лечу, это тема зла, хотя там больше глубокий подтекст. Это религия, это противоречие поміж белорусскую мову, поміж релігією і наукою, але це теж, я лічу, зло, велике зло, яке було у нас. Дякую. Дякую щиро. І ведаеце, я, конечно, разумела, што адказаў будзе не шмат, нехта не захоча сказаць, нехта з розных прычын не будзе, але галоўная прычына ў тым, што мы такіх кніжак не ведаем і не чытаем. Так. Ну, мабыць, яшчэ не ведаю, наколькі гэта будзе датычыцца да тэмы сённяшняй, але я лічу, што таксама вельмі добра паказвае зло, гэта Джордж Оруэлл у сваёй ферме і ў сваём 1984. Так, это таксама такія важныя кніжкі, менавіта зло таталітарызму, так, там усё ж такі зло спецыфічнага кшталту, але таксама зло у грамадстве сярод звычайных людзей. Так, вось бачыце, як трэба было надавіць на пачуццё віны, людзі пачалі казаць. Ну, могу привести книжку, наприклад, «Дьявол запряжений бух», ось з того, що я читав. Ну, ці, наприклад, якогось господара, так, вельми цікава книжка. Так само шмат таких там цікавих виснов є. Ну, и можно так само привести Сергея Беседского «Сербный переулок Люцифера». Она на польском, правда, есть, но я так само там таким саркастичным выгляде подається зло. Дякую щиро. У любом выпадку, конечно, разумеется, что увесь гэты объем литературы, присвеченной банальности зла у кожным з нас, ён па сёння у нас застаецца, па-першае, не засвоеным, бо мы не назвалі вялікую колькасць кніг, вялікую колькасць тэкстаў, якія існуюць прысвечаныя гэтай праблеме. І гэта вялікая наша, насамрэч, паўсядзённая трагедыя, таму што мы народ, які мае непасрэднае дачыненне да гэтай праблемы. І тое, што мы перажылі ў 20-м стагоддзі, і тое, што мы перажываем зараз і не маем адказаў, мы перажываем усё яшчэ з той свядомасцю, што нібыта зло робяць злыя людзі, а добрыя людзі зла рабіць не могуць. Мы ўсё яшчэ жывем у такой чорна-белай дыхатаміі, калі ўсё зло робяць ворагі, а нашы людзі, яны злымі быць не могуць. Хаця сусветная культура сёння, яна якраз і разбіраецца з тым, як бывае, што пяшчотны бацька, нежны каханак, наогул прыстойны чалавек раптам пачынае катаваць, пачынае біць на допытах, раптам пачынае выносіць несправедлівыя прысуды, пачынае фальсіфікаваць нешта, пры гэтым застаючыся нармальным, прыстойным чалавекам, з якім мы можам у звычайным побыце вітацца за руку. Гэта сур'ёзная праблема, і мы, беларусы, не толькі не вывучаем, але мы не чытаем. Я не ведаю, чаму
чаму, але у нас не стаіць гэтае пытанне на паўсядзённай павестцы, на жаль, гледзячы па тым, пра што пішацца, пра што чытаецца, пра што абмяркоўваецца і што глядзіцца. І ў гэтым сэнсе гэта было першае для мяне, што я побачила у кнізе «Забойство ў цэнтры Европы». Гэта адно з нешматлікіх, канешне, мы ведаем Светлану Алексеевича «Секонд-хенд», где шмат присвечена этой проблематице, але з такой надзённай літаратуры, якая выходзіць сёння, якая пішацца сёння, гэта вельмі рэдкі выпадак, калі чалавек бярэцца даследаваць банальнасць зла у кожным з нас, банальнасць зла у звычайным школьным класе, банальнасць зла побач з кожным з нас. І, канешне, тое, што менавіта гэтая трагедыя стала таким цэнтрам гэтай кнігі. Гэта важна, таму што Вадзім Мілашэўскі, яшчэ адна ахвяра гэтай падзеі, гэта абсалютна звычайны хлопец, у якога не было ніякіх бачных нашымі вачыма падставаў зрабіць тое, што ён зрабіў. Я хацела запытацца у Дмітрия Гурневіча, ці разумелі вы, што вы далучаецеся да гэтай тэмы і у агульным сэнсе, так, ці імкнуліся вы ўключыцца ў гэты агульнаеўрапейскі дыскурс і да гэтага пытання далучыцца, і якія яшчэ больш такія мелкія, напэўна, пытанні вы для сябе ставілі, калі збіралі матэрыял? Я хутенько скажу, каб шмат часу не збіраць. Добрый дзень усім, дакладна добрый вечар. Разумееце, гэта кніжка, яна не настолькі прысвечана менавіта канкрэтна гэтаму забойству. Гэта фактычна фон, на якім мне хацелася, і такая была задума, і мае рэдактары, прысутны Сергей Дубавец, схілялі да таго, каб гэта людзі расказвалі пра тое, як яны гэта адчуваюць, як яны гэта разумеюць. У гэтым сэнсе гэта фактычна такі партрэт горада, мястэчка невяліка Стопцы, больш за 10 чалавек жыве там. Як яны гэта разумеюць, як на такім быццам бы лакальным узроўні, але пра рэч глобальную. Таму што я вельмі стараўся, каб там было, напрыклад, мінімум мяне, каб там я проста быў незаўважаным чалавекам, які проста ходзіць, распытвае людзей. Часам, канешне, это немагчыма это пазбегнуць, паколькі я сам нарадзіўся і вырас каля Стопцаў, на Лібаках, это 40 кіламетраў, але заўсёды пра Стопцы даводзілася прыязджаць, таму вось той транзітнасць, узгаданая таксама ў назве там. Менавіта таму, калі казаць на ваше пытанне, адказваць, канешне, гэта, магчыма, это загучыць неяк нарцыстычна, канешне, агульнаеўрапейскі такі стараўся, я даваць, і рэдактары таксама натхнялі на гэта, каб все ж такі паказаць не толькі некую такую лакальнасць, але людзі разважалі на глобальныя пытанні, адказвалі, і я думаю, што іх адказы таксама былі далёка не надта розныя з тымі адказамі, якія б давалі, напрыклад, людзі там, ці ў Літве, у Польшы, у ЗША. Напрыклад, я скажу, хоць вы не пыталіся, я скажу, каб больш проста не гаварыць. Я быў вельмі моцна ўражаны, напрыклад, узроўнем зайздрасці людзей. Калі абсалютна без падставаў людзі пачалі выдумляць нейкія версіі, тэорыі, я стараўся не даваць іх у кнізе, там літаральна, магчыма, некалькі ёсць, але то, што я пачуў проста, это было штосьці неверагоднае. Тое, калі адбываецца, той час, калі ёсць трагедыя, калі яшчэ не пахавалі там гэтых людзей, іх труны яшчэ стаяць дома, а людзі пачынаюць разважаць нешта там пра грошы, пра нейкія адносіны. І калі ты іх пытаешся пра нейкі канкрэтны прыклад, ці прынамсі нейкі такі, ведаеце, за што зачапіцца можна было, дзе знайсці доказ нейкі, ніхто табе нічога не гаворыць. Але людзі з таямнічым выразам твару пачынаюць разважаць, што я-то не ведаю, не можа быць так проста. Або можа ён ведае, спытайце яго праз гэта. Я не буду гаварыць, бо я баюся, вот вы зараз сядзеце і паедзеце адсюль сваю там праву, ці куды вы там, а я тут остануся, мяне будуць мучыць. То есть, людзі фактычна выбіраюць сабе нармальны адказ, лагічны, яны шукаюць адразу нейкія тэорыі змовы, канспіралогію. І вось адсутнасць гэтага думання, это менавіта пра тое, што казала Ганна Аренд, адкуль это зло бярэцца. То есть людзі фактычна па вялікім рахунку у сваёй большасці, напэўна, не ўсе там былі цудоўныя людзі, фантастычныя адказы, не хочуць пра гэта думаць і разважаць. І просто перад тым, що даць мікрафон, я просто якраз едучы ў аэропорт у Празе, паколькі толькі зараз прыляцеў, я даведаўся, што ў Стопцах завтра прэзентацыі не будзе, таму што ў піцэрыі, у рэстаране, дзе яна мелася адбыцца эта прэзентацыя, раптам нешта зламалася, нешта сталася. Ведаеце, я вельмі доўга маю беларускі пашпарт, каб верыць у нейкія супадзенні, там зразумела, што гэта не выпадкова ўсё. І гэта таксама адна з праяў, пра што гаварылі людзі ў Стопцах.
хтось не хоче думати, або не хоче дозволяти людям зібратися, послухати. Яны слухали б самі сябе там. Нават калі мы читали урывки з гэтай кніжкі, это былі б ўсё роўна іхныя адказы. Гэта не я там, не маё менторство, не я ведаю некую праўду адзіную і хочу ім данесці гэта. Яны самі пра гэта хочуць разважаць. І столькі паведамленняў было мною атрымана ад людзей, ўжо згадваў там з моторнага заводу, напрыклад, абсалютна не звязаны, скажем, з кнігамі, так здавалася стэрэатыпна. Але яны хацелі пра гэта прыйсці, пагаварыць, взяць ту кніжку, але хтосьці ім забараняе, не дазваляе. Тое самае, дарэчы, было цэлы тыдзень пасля забойства. Першая неделя пасля забойства інфармацыйныя выпускі на дзяржаўным тэлебачанні гаварылі пра менскую лыжню, і шчаслівыя лыжнікі катаюцца там, і ні разу не згадалі пра трагедыю ў Стоўцах, а людзі пра гэта чыталі. Мы журналісты ведаем, тут ёсць калегі мои, которые пра таксама это пісалі. Мы ведаем, якая была статыстыка гэтых чытанасці, гэтых матэрыялаў. Людзям это было вельмі важна. Не таму, што гэта крымінальная хроніка, таму што гэта дачыць кожнага. Мне ёсць двое дзяцей, людзей, которые тут ёсць дзеці, самі дзеці. Таму это вельмі важна. Это не просто тэма, якая, так бы мовіць, вось сёння на ёсць, заўтра мы перажываем і забываемся. І вось якраз тая цікавасць да этой тэмы, і таксама кніжка, я можу сказаць, добра чыталася вельмі на сайце, яе ўрыўкі. Это сведчыць пра тое, што людзі хочуць пра гэта гаварыць, хочуць шукаць нейкія адказы. Но але у нас заўсёды хтосьці вось прапануе, давайте не будзем, давайте вось ціхенька пасвяцім, перачакаем, пад дыванок то ўсё зграбем, не будзем шукаць нейкія адказы. І ў выніку атрымліваецца потым тое, пра што піша Ханна Арэнд. Гэта ёсць крыніца гэтага зла. То бок асноўнай мэтай, як я зразумела, ўсё ж таки было распачаць гутарку. Распачаць асэнсаванне, распачаць рефлексію. Я устану, я не могу, мой нарциссизм вышэйшы. Я хацеў бы яшчэ сказаць важную рэч. Чаму гэта важна? Это не так модна, магчыма, яшчэ ў Беларусі. Такія рэчы, як псіхалогія, псіхатэрапія. У мяне жонка псіхатэрапeuта, мой шмат рэчаў пра это ведаю. Наколькі важна размаўляць і гаварыць пра тое, што ты перажываеш, што цябе хвалюе, што цябе перапаўняе, што ты хвалюешся, што цябе непакоіць. Быў фантастычны відэаролік. Вот адразу некалькі дзён пасля трагедыі ў Стоўцах зроблены Радыё Свабода нашым відэааддзелам, дзе дзеці якраз такі адказалі. Паводле мяне гэта самыя разумныя адказы, якія я пачуў пра гэта здарэнне. І там адзін з герояў відэа так і сказаў, што ў нас прынята, што асабліва калі ты мужчына, хлопец, падлетак, ты павінен быць трымацца, просто паказаць, што ты магутны, ты жалезны, ты ніколі не заплачаш, ты ніколі не захвалюешся, паказаць, што на табе ўсё, ты дасі рады. А людзі ёсць толькі людзі, ведаеце. І мужчыны плачуць, бо часам ужо хаваюцца. І вот у нас гэтага, мне падаецца, гэтай, назову там моды, у нас такога няма. Людзі не прывыклі суткі размаўляць, это вельмі важна, просто пра ўсё это перагаворваць. І вот гэты адказ, магчыма, запознены. Менавіта гэта была і мэта. І вось, канечне, мне і хацелася б звярнуцца зараз да аўдыторыі, найперш да равеснікаў і Сашы, і Вадзіма. Як вы тлумачыце, у вас жа таксама паўставала пытанне, што здарылася, чаму ён гэта зрабіў? Што такое магло быць у чалавеку, каб ён на такое пайшоў? Так, вам, напэўна, гэта больш бачна, чым нам у вас свае нейкія могуць быць тлумачэнні. Ці ёсць нехта, хто знайшоў для сябе адказ на гэтае пытанне, ці можа ўспразвесці, хаця б накірунак думкі? Што вы думалі пра гэта, калі здарылася забойства ў Стоўцах? Можа, па мне бачна, але я таксама вучуся ў школе. Мой грех, я гэта з сабой несу. І ёсць адзін такі выпадак. Мой малодшы брат, ён вучыцца ў Барысаўскай гімназіі беларускамоўнай, і ў яго ў класе быў хлопец, ён быў такі, ведаеце, весёлы, любіў пабегаць, і аднойчы завуч малодшых класаў, педагог, так это разорвала, что она, конечно, не уронила на его парту, але взяла маркер и написала ему на лбу слово «лох», пригрозивши, что в наступный раз она напишет несмываемым маркером. И в нашем лицее наставник наш сусветной истории Олег Трусов нас пужает, что когда нас будут кепские ознаки, мы пойдем у советскую школу. И это самое страшное, что можно нам сказать, бо менавіта тое, что отбывается у школ, где наставники и педагоги настолько замученные самими детьми, замученные ситуацией в Украине, якія
які просто томіліся ад усяго, што адбываецца, што яны ўжо самі не трымаюцца пад кантролем і тым больш не могуць трымаць пад кантролем дзяцей, а трымаць пад кантролем не значыць, што прыгражаць нечым, а можа быць на правільны бок навесці. І вось гэтага цяпер у нас у школах няма. Все. То бок вам падаецца, што гэта найперш праблема школы, так? Што у чалавека нейкім чынам была траўмаваная псіхіка менавіта школы, і там гэта адбылося непасрэдна ў школе. Такі пункт гледжання. Ці ёсць яшчэ у некага нейкія тлумачэнні, можа, яны былі тады? Чаму так здарылася? Ну, я думаю, что тут уже менавіта, ведаеце, як сказаў Дамінік, у нас у школах і вельмі слаба развіта менавіта праца псіхолага. Я думаю, калі б у нас у школах псіхолог працаваў, як гэта робіцца на захадзе, калі можна проста падысці і расказаць, якія ў цябе праблемы ў сям'і, якія ў цябе праблемы з сябрамі. І ты будеш ведаць, што гэты чалавек, ён не пойдзе да твайго настаўніка, да тваіх бацькоў, і ўсё гэта раскажа, так? І да вас там прыйдуць нейкія арганізацыі. Ты ведаеш, што ён тебе дапаможа, неяк падскажа. Вось. І я лічу, што тут таксама менавіта праблема школы, і, напэўна, у яго была нейкая праблема, мабыць, з гэтым хлопчыкам, так? Мабыць, у сям'і. І вось то, што не было нікога, хто мог бы падсказаць яму, як знайсці выхад з гэтай сітуацыі, і што яму ніхто не даваў нейкай увагі яго пачуццям і яго праблемам. Вось. Яшчэ ёсць якія-небудзь меркаванні? Можа, дарослых? Можа, нехта тлумачыць для сябе? Ну, у мяне заўсёды тут такія ўзнікаюць сустрэчныя пытанні. Па-першае, прыкладам, калі Дмітрий казаў, што банальнасць зла нараджаецца тады, калі чалавек не думае над злом, над гэтай праблемай, але насамрэч Вадзім забойца, ён думаў, ён шмат думаў над тым, што ён будзе рабіць. Па-другое, калі прыкладам кажуць, што школа гэта, тут нельга, конечно, адмаўляць усяго комплексу, але кажуць, што школа, прыкладам, не дапамагла, што школа не скіравала, але ў гэтай самай школе вучыўся не толькі Вадзім, у гэтай самай школе вучыўся Саша. У гэтай самай школе вучыліся тыя двое хлопчыкаў, якія кінуліся абараняць настаўніцу, рызыкуючы сабой. І мы не можам сказаць, што той, значыцца, быў ахвярай школы, а гэтыя дзеці насуперак школе. Это ўсё вельмі пераплецена, і я насамрэч не ведаю, ці пайшоў бы Вадзім да псіхолага, нават калі б ён там быў добры. Так? Я не ведаю, это просто у меня возникают пытания, потому что по-рознаму бывае, розныя ёсць школы, розныя ёсць дзеці, і ў адной і той же школе можа быць як такое. Саша Романов, чым гэта трагедыя адгукаецца асабліва нам, таму што гэта быў асаблівы хлопец, і гэта быў чалавек, да якога нам лёгка і вельмі шчымліва яму суперажываць і думаць пра яго. Так? Гэта такое просто узорная нейкая рэч, калі ахвярамі становяцца невыпадковыя людзі, невыпадковыя ў сэнсе сваёй хорошасці і знаходжанні на баку святла, а не на баку вось гэта банальнага зла. Таму я не ведаю, ці можна тут знайсці адказ менавіта ў тым, што вінаватая школа. Якія яшчэ могуць быць? Хто яшчэ можа быць вінаваты? Ну, ведаеце, я думаю, што на самой справе школа гэта, важна, конечно, ў жыцці любога падлетка, але як бы аснова характара, аснова асобы, яна закладаецца менавіта бацькамі. І я лічу, што гэта можа быць праблемай таго, што людзі не заўсёды ведаюць, як выхаваць, не заўсёды ведаюць, да чаго падрыхтаваць у гэтым жыцці. Бо асабіста я лічу, што як бы асобы чалавек на 90% складаецца з таго, што там закладаюць яму бацькі, з таго, што яны яму кажуць. Таму што усе нашы як бы погляды і меркаванні фарміруюцца на аснове таго, што мы як бы даведаліся ў дзяцінстве. Вось. І таму, на мой погляд, хутчэй за ўсё,
в сэнсе, нет, я не могу сказать, як было хутчэй за ўсё. Просто, на мой погляд, нельга выключаць адсюль і бацькоў таксама, і іх ролю ў гэтай трагедыі. Дякую шчыра. Ну, гэта ўсё Дмітрий Гурневич у кнізе сваёй, канешне, закранае. І што яшчэ другі момант, які сур'ёзна мяне ўзрушыў, тое, што ўсе гэтыя магчымыя віноўнікі, і школа, і бацькі, так, гэта ўсё больш ці менш глыбока і падрабязна даследавана ў гэтай кнізе, даследавана, ну, напэўна, максімальна ў тых абставінах, у якіх знаходзіўся аўтар. Але, канешне, не толькі гэтыя дзве рэчы, так, ну, школа, бацькі, гэта адказы такія дастаткова відавочныя. Мяне вельмі цікавіў той момант, які вельмі распрацоўвае глыбока Дмітрий у сваёй кнізе, гэта вось нейкая гістарычная наканаванасць, так, нейкая залежнасць таго, што адбываецца на стаўпецкай зямлі, ад таго, што адбывалася раней. Шмат у кнізе нейкіх устаўных такіх навелак, шмат гістарычных звестак, шмат такіх вельмі складаных драматычных гісторый, звязаных з гісторыяй стоўбцаў. І ёсць яшчэ ў кнізе такая главка, якая прысвечана экскурсаводу стаўпецкаму, дзе жанчына з захапленнем пачынае рассказывать про то, что такое стоўбцы, пачынае рассказывать нейкую гісторыю і кажа сярод іншага, што это, ну, нікому не цікава, што яна можа шмат распавядаць. І нават спрабавала праводзіць экскурсіі такія на фэсце экскурсаводаў, але ніхто не цікавіцца. І адначасова сярод момантаў нейкіх, якія справакавалі паводзіны Вадзіма, людзі простыя называюць тое, што чалавеку няма куды пайсці ў стоўбцах, няма куды падзецца. Ну куды ён можа пайсці, калі нават няма дыскатэкі? Ось такое месца магчымага супакою, там магчымай рэалізацыі нейкіх сваіх унутраных патрэбаў называлася часцей за ўсё. Я хотела спытацца, ці сапраўды веданне прыкладам гісторыі, гістарычнай наканаванасці, веданне нейкіх правакатыўных момантаў, якія існуюць на зямлі. Так, Беларусь краіна з такім смурным кліматам, скажем так, Беларусь краіна з цяжкімі умовамі і працы, і жыцця. І ці сапраўды, калі б чалавек гэта ведаў, калі б ён разумеў свой гістарычны анамнез, ён бы мог пільнаваць у сабе гэтае зло. Сапраўды, ці сапраўды увага да гісторыі, яна можа нас ад нечага ўратаваць і ці ратуе? Я вельмі коротко. У нас у заходняй Беларусі кажа, што пакуль не прыйшлі бальшавікі, у нас ніхто не піў гарэлкі, не лавіўся матам, ніхто не біў нікога, што з'яўляецца абсалютна неправдай, таму што дастаткова проста паглядзець, ведаеце, запісы гістарычныя, што адбывалася, што да чаго адзін другому рабілі людзі. І вось гэта адна з прычынаў, што мы ідэалізуем сваё мінулае, то есть у кожны учорашні дзень. І гэта да чаго прыводзіць? Да таго, што мы не асэнсоўваем тое, што мы робім, бо нам здаецца, што мы як анёлкі проста ў Беларусі. Все нас усіх бакоў вечна мучаюць, а мы пасярэдзіне, боже, якія мы нешчасныя, давайте хто нас пашкадуйце. Вечна ў такой стане ахвяры. А ахвяра ніколі над сабой працы не будзе рабіць. А ці будзе яна рабіць, калі яна не будзе асэнсоўваць сабе ахвяры? Мне вось цікава проста запытацца, таксама, ну, найперш я адрасуюся да ліцэістаў. Ці сапраўды чалавек, які ведае сваю гісторыю, ён ад нечага абаронены? Ну, оборонен ці не оборонен, гэта іншае зусім пытанне. Просто я не думаю, што падлетак, якому там, ему 15 год было, я не думаю, што ўвогуле падлеткі ў гэтым узросце большасць іх цікавіцца гісторыяй. Канешне, такія ёсць, але гэта не пытанне гісторыі, бо шмат дзяцей не цікавіцца мінулым. Яны жывуць толькі сённяшнім днём, ну, в сэнсе я маю на ўвазе, што было 10-15 год таму, але яны ж не ідуць як бы забіваць. Вось, і тыя, хто ведае гісторыю, таксама не ідуць забіваць. А мабыць, і тыя, хто ведае гісторыю, яны ідуць забіваць. Я не думаю, што гэта настолькі важна у кантэксце, калі мы разглядаем менавіта дзяцей і падлеткаў. Калі чалавек больш дарослы, мабыць, так, але падлеткі наўрад ці так цікавяцца. Я хотела, мы шукаем виноватого, так? Это одно из першых пытаний, хто виноваты. Хто виноваты в тым, што дзіця пайшло і забіла. Невядома, ці ёсць канструктыў у такім пошуку гэтых виноватых. Але, канешне, гэта першае, што мы адразу пачалі рабіць. І ў кнігу ўключаны таксама два такіх тэксты, два
хуткіх водгукі. Мой такі эмацыянальны водгук першы, дзе я наперш палічыла, што вінаватыя тыя, хто рамантызуе забойства, вінаватыя тыя, хто дазваляюць у агульны эфір выходзіць сцэнам насилля, сцэнам жорсткасці і так далей. Ну, гэта такі вузкі, конечно, вельмі погляд. І уключены тэкст Сергея Дубаўца не зусім пра віну, а пра прычыны забойства, дзе ён канцэнтруецца на тым, што прычынай забойства магла стаць беларуская пазіцыя Сашы Романова. І гэта не з неба ўзятая такі прычына, таму што ёсць у беларускай гісторыі і не адзін прыклад, калі забівалі за мову. І я хацела спытацца ў гаспадара Сергея, ён працаваў як рэдактар над гэтай кнігай. Ці змяніўся ваш погляд, ці пашырыўся, што наогул для вас стала галоўным пытанням ці адказам, калі вы папрацавалі ўжо як рэдактар сур'ёзна, самы пільны чытач над кнігай гаспадара Дмітра? Погляд не змяніўся, потому что існуе такое меркаванне, ці недзе праскочыла такая звестка, што настаўніца Марына паставіла вучню Вадзіму, дрэннаму хлопчыку, у прыклад вучня Саша. Саша быў адзіны беларускамоўны хлопчык у школе, свядома беларускамоўны. Ён быў эрудыт, ён быў моцна начытаны, ён быў культурны, ён быў выхаваны. І плюс ясна, што эта беларуская мова яго вылучала. І тут один избег, и вот эта страшная крыва, ну яшчэ сям'я на парадак больш забяспечаная за сям'ю Вадзіма. Все это збіраецца разам и формуется вот гэты выход банальнага зла. Тут згадвалі, што Ганна Аренд, дарэчы, это вельмі удала, эта книжка, это вельмі удалыя рэйкі, па якіх тезісы Аренд могуць увайсці ў цяперашні наш дзень. Это вельмі важна, што яна казала, што трэба думаць. Насамрэч яна казала, што трэба крытычна думаць у дачыненні да сябе і ў дачыненні да іншых. Крытычна ставіцца да любой жыццёвай сітуацыі. Не дазваляць сабе стаць часткай загіпнатызаванага натоўпу. А цяпер, все уявілі сабе крытычна думаць. А цяпер уключыце БТ, напрыклад. Вы знойдзеце хоць элемент крытычнасці да нашых добрых праяваў жыцця і дрэнных праяваў жыцця. А што такое вся адміністрацыя па ўсёй Беларусі? Это людзі, якія глядзяць БТ і стараюцца жыць так, як іх паказваюць на БТ. То бок, критичность мысления выключается цалком из життя. И то, что сорвали там презентацию, и то, что люди ходят у столбцах, ой, я про это говорить не буду, не треба, я про это... Нема вот это критичного подхода. И самое страшное выснова з гэта, что будуть новые Вадимы у такой атмосферы, будут новые Казакевичи с бензопилами узникать. Поживная глеба для этого у некритичности того поля громадского, информаційного, в яким мы все існуємо. На великий жаль, это можно только и констатовать. Вот так есть.
Ну, але ж ми маємо забойствы у школах американскіх, у тым грамадстве, у якім крытычнасць мыслення, ну, прынамсі на тэлебачанні, прынамсі у нейкай такой інфармацыйнай прасторы агульнадаступнай, она на даволі высокім узроўні. І там гэтая праблема ще мацней, чым у нас. Мы, да, спадар Сміцер хоча вас похочу. Толькі одной рэплікай. Але мы не ведаем, што было бы Беларусі, калі б у нас была дазволеная зброя, напрыклад, каб кожны мог пайсці ў краму Віталю, купіў там мяса, хлеба і купіў одну пісталет з сабой, а ў Амерыцы можна купіць у супермаркеце пісталет. Таму тут невядома, а улічваючы колькі ёсць паталогій у нашым грамадстве і завышаны алкагалізм і колькасць суіцыдаў, гэта ж у нас статыстыка адна з найвышэйшых у свеце. У американском громадстве не ствараецца вот эта поживная глеба для таких проявов. Там няма ни вот этой ни критичности, ни вот это, что у нас все хорошо, глядите, какая картинка, чистая улица. И больше ни про что не говорится. Ну, ведаеце што, я хацела пра гэтую хлебу сказаць, тыя, хто яе ствараюць, так, яны яе ствараюць не таму, што ім страшна, і не таму, што яны баяцца. Я была ў Стоўбцах праз 3 тыдні пасля гэтай трагедыі па сваіх настаўніцкіх справах, і мы там сустракаліся з настаўнікамі, і, канешне ж, задалі пытанне, бо мы калегі, бо мы ўсе ўнутры вось гэта знаходзімся, і нам не адказвалі з такім адчуваннем, ну, уласна, кожны з настаўнікаў, хто выбудоўваў сцяну, адразу мы размаўлялі як калегі пра шмат якіх праблем, пра нашы агульныя праблемы. Але як толькі заходзіла пытанне да стоўбцаў, у іх на твары адразу такая, ведаеце, значнасць таго, што яны да нечага прычасныя, па-рускі сказаць, так, што яны нешта ведаюць, магчыма, але не будуць нам казаць, бо мы, ну, як бы это не наша справа. І мяне гэта вельмі тады здзівіла. І мяне гэта здзівіла яшчэ ў адным выпадку. Я працавала, так адбылося, першае маё месца працы было ў 74-й Менскай гімназіі, у той самай гімназіі, дзе забілі параніў настаўніцу. Вось гэта таксама нашумелая школьная праца, ведаю дырэктара, ведаю гэтую гімназію, ведаю гэтую атмасферу, якая там пануе, і шмат у мяне там сяброў сярод калег, і таксама такая самая сцяна выбудоўвалася. То бок я думаю, што тут праблема складаней, чым проста таталітарызм, некрытычнасць і гэтак далей. Гэта свядомая пазіцыя людзей утойваць інфармацыю, трымаць яе пры сабе, і гэта, мне падаецца, нешта іншае, чым тое, пра што кажа Арэнд. Гэта яшчэ больш складаныя нейкія рэчы ў грамадстве. Але я хацела спытаць вось што. Таталітарызм, ВТ, зайздрасць, беларуская мова, школа, надпіс маркерам лох, а ёсць яшчэ заклейваюць скотчам рты, а ёсць яшчэ проста прылюдна прыніжаюць дзяцей і так далей. То бок у нас правакуючых момантаў у грамадстве вялікая і вялікая колькасць для дзяцей. І Рэпліку, тому што нас глядяць таксама гледачы на Ютубе, і даслаў адзін карыстальнік пытання, у тым ліку і да вас, і да мяне, можа, хтосьці захочацца далучыцца, мае рацыю, называецца так карыстальнік, і ён пытаецца, вось пра чыннікі, якія ўплываюць на забойства, ён лічыць, тут мае быць таксама віна і самой сістэмы, што складаецца апошнімі гадамі. Вядома, што інфраструктура, умовы для жыцця ўплываюць. То бок гаворка вядзецца, відаць, пра тое, як мы жывём, як жывуць беларусы ў Беларусі, ці гэта ўплывае? Так, гэта ўплывае, і мы зараз кожны можам сказаць пра сябе, што у нас, у кожнага з нас ёсць нейкія моманты, якія нас правакуюць на зло. Ну, гэта не толькі ў нашым грамадстве, это ў любым грамадстве. Мы людзі, зло ў нас ёсць, і ёсць нейкія моманты, калі кожны з нас думае пра іншага, ну, можа, не думае, каб ты там здох, так, але каб ён перастаў існаваць, каб ён што-небудзь з ім зрабілася, каб яго не было, каб цэлую, можа, колькасць людзей, пэўны клас, ці людзей пэўных там прынцыпаў, каб іх не было. Ну, з'яўляюцца такія думкі. Я хацела спытацца, што нас спыняе? Што канкрэтна кожнага з нас спыняе, калі такая думка з'яўляецца? Яна з'яўляецца ў кожнага, а Вадзім не спыніўся.
А что могло спынить? Поход до психолога, до мамы, зворот до книжки нейкай. Что спыняет человека от зла? Непазбежность покарания. Непазбежность покарания. Я думаю, что Вадим усведомлял непазбежность покарания, я упевнена. Неважно для его. Для яго было неважно, то бок яго гэта не спыніла. А што спыняе чалавека ад зла? Іншы чалавек. Іншы чалавек, просто разумееце, ёсць шмат такіх выпадкаў, калі чалавек накручваецца вельмі хутка эмацыйна, так ён да нечага гатовы, і дастаткова проста, каб іншы чалавек паклаў руку на плечо і пагаварыў, супакоіў 5 хвілін. Чалавек мяняе просто адразу перспектыву погляду на все свае праблемы. Кожны праз гэта праходзіў, я проста ўпэўнены. І будучы таксама падлеткам, і я праз такія рэчы праходзіў, з'яўляецца выпадкова чалавек абсалютна. І ён табе усміхнецца, і ты думаеш, не, ну не ўсё так паскудна, як я думаю. А калі у чалавека, як быў Вадзім, і мы ведаем пра сям'ю, і пра гэта казалі самі бацькі, то яны чамусьці думалі, што гэта пазітыў. Так ён нікуды не выходзіў, ён сядзеў дома. Ён не меў ні сяброў, там нікуды не хадзіў. І напрыканцы кніжкі ёсць размова моя з псіхіятрам, который кажа, што гэта адна з галоўных прычын. Дзіця павінна выходзіць, дзіця павінна мець сяброў, адвыкаць ад бацькоў у такім узросце, часам нават эксперыментаваць там з цыгарэтай, дзесьці піва выпіць. Дзіця павінна проста адчуваць, што яно расце, што гэта робіцца дарослы чалавек. А калі ён сядзіць зачынены, як быццам быў у турме, ну так ён мае шмат часу, каб прыдумаць розныя, ведаеце, лухты сабе ў галаве. Што могуць сказаць? Давайте я паспрабую сказаць. Я лічу, што тут як бы дело нават не ў сябрах, таму што не заўсёды як бы сябры могуць спыніць. Я лічу, што галоўнае гэта тое, што ў цябе ў галаве, таму што у кожнага чалавека ёсць як бы свой суд у галаве. І ёсць нейкая такая мяжа, якую ён можа пераступіць, якую ён не можа пераступіць. І зразумела, ёсць такі, нават у Бібліі сказаны, не убі свайго. І гэта вельмі важна, таму што кожны чалавек баіцца свайго маральнага пакарання. Нават не тое, што ён сядае ў тюрму, гэта, ну, як бы, усе лічаць, што гэта пакаранне, і яно проста выхоўвае чалавека. Але маральна ты ўсё роўна маеш гэта ўсё жыццё. Таму... А што ж такое здарылася з Вадзімам, што ён перакрочыў гэтую мяжу? Як так адбылося? Ці ў яго не было гэтага маральнага закона? Ці нешта здарылася, што ён зламаўся? Як так? Вось гэта ж можа адбыцца з кожным. Ну, успамінаю, што казалі ў навінах, калі ўсё гэта здарылася, і тое, што казалі бацькі, а тое ж, ну, нам аўтар кнігі казаў, а тое, што бацькі не ведалі, не размаўлялі з сынам наконт таго, што адбываецца ў яго жыцці. А сам сын ніколі пра гэта не размаўляў ні з кім, ніхто не мог даведацца, што такое здарыцца. І магчыма, што проста ніхто не заўважыў той момант, калі унутры у Вадзіма з'явіліся гэтыя першыя расткі зла. І як не потым ператвараліся ў усё тое, што здарылася ў стаўцах. Як ён потым пайшоў забіў, таму што, мабыць, гэта была і праблема ў соцыуме, а мабыць, гэта была праблема ў чалавеке самом. Мабыць, Вадзім проста быў той чалавек, таму што я ведаю, што ёсць такія людзі, якія маюць шмат праблем, але чамусьці яны лічаць, што яны будуць мець яшчэ больш праблем, калі яны аб гэтых праблемах пачнуць размаўляць. З кім-то, з сябрамі, з бацькамі, ці з псіхіатрамі, яшчэ кем-нибудь. Таму што здарылася, невядома. Дякую, шчыра. Вось яшчэ ёсць у нас Дар'я Валерій. Я вельмі рада, што магу адказаць на пытанне настаўніцы. Это для мяне шчасце. А вось я подумала, што я асабіста, я буду адказваць так, як вы задалі. Чаму я асабіста не забываю таго, каго я бы хацела забіць. І на мяне паглядзела Галя так. Не, ніякім... Мы працавалі разам з Галінай 5 гадоў. Не. Я дазволіла свайму ворагу існаваць з пашаны да яго. Фільм «Жизнь Пі». Ён мяне робіць мацнейшым. Вось калі я са сваім ворагам сумею жыць разом, ну то забіць лягчэй. Вось і такі прыкладам рэцэпт. І я, вось дарослыя людзі, яны як бы зразумелі, і я хацела вось яшчэ сінхранізавацца з адказам маладого чалавека, які сказаў, што расткі зла. А як выглядаюць расткі зла?
як іх упільнаваць у сябе, што тое, што ў цябе зараз з'явілася, гэта расткі зла. Каб не даць ім расці, іх трэба ўпільнаваць. А як гэта робіцца? Ці ёсць у нас гэтыя механізмы? У дарослых людзей ёсць прыкладам, не ва ўсіх. А вось таму ж Вадзіму, як было гэта зразумець, што вось яны расткі зла і трэба іх спыніць, і якім чынам, гэта ўжо іншае, ідзеш да псіхіатра, да бацькоў, яшчэ да кагосьці, так? То бок там ужо напрацаваныя нейкія інструменты. А як зразумець, што вось яно пачало расці? Як зразумець, што гэта зло? Бачыце, як гэта скончыўся урок, і я прасіла спецыяльна, канешне, гукарэжысёра, каб званок празвенеў, не гледзячы на тое, скончым мы гутарку ці не. Таму што насамрэч, і гэта чацвёрты момант, які моцна ўзрушыў мяне ў кнізе «Забойства ў цэнтры Европы», яна не дае адказаў жа насамрэч. Яна не дае там настолькі асцярожны аўтарскі погляд, настолькі асцярожная аўтарская пазіцыя, ён усе магчымыя пытанні падымае, а адказаў не дае. І таму, калі мы закрываем вокладку, ці калі звініць званок, ці калі сканчаецца урок, мы застаемся адзін на адзін з тымі пытаннямі, якія мы раней, напэўна, і не падымалі. І мне падаецца вельмі важным якраз вось гэты момант, як упільнаваць унутры сябе самога, потым іншых, потым Вадзіма, потым іншых, як упільнаваць расткі зла і што з імі рабіць. Мы гэтага пакуль што не ўмеем, і я хачу вельмі падзякаваць аўтару, які распачынае гэту гутарку, і кніжцы, якая распачынае гэту гутарку. І вельмі важна, каб мы яе працягвалі. І вялікі дзякую усім, хто сёння тут быў, і все, што не дагаворана, яно, канешне, павінна быць дагаворана, але не зараз і не тут, а яшчэ шмат і шмат дзе. Дзякую вам шчыра, мы цэлую гадзіну правялі з вами разам і не заўважылі, таму што гэта ўсё вельмі важна. Дзякую. Можа, ёсць нейкія важныя заўвагі, важныя моманты, якія хацелі б нашы госці адзначыць. Мама, трэба прадоўжыць. А ведаеце, што гэта ж будзе бясконца? Я напэўна скажу пра такую рэч, якая адбылася ў Стоўцах літаральна праз некалькі тыдняў. Гэта вось было якраз такі свята Казюкі, якраз на стадыёне той школы, на якім якраз такі до сярэдзіны 60-х гадоў стаяў касцёл. І вось якраз адбылося, ну, как скажу, такое набажэнства, віншана, яку прысутнічаў наш мітрапаліт Васильевич, і быў такі таксама хрэсны ход, і гэта было сапраўды такое вось адчуванне, што нейкае такое асаблівае мерапрыемства прысвечана менавіта вось выніку гэтай трагедыі. Усё такое нарадвала, і было адчуванне, што ёсць праблема тым, што гэтая праблема не дыскутавалася якраз больш так шырок. І таму вось адчувалася, што неабходнасць нават у такім вось мерапрыемстве не. Добра, што ёсць зараз нагода ў выглядзе кніжкі, якую мы можам несці ў класы, несці ў школы таксама і аўтары. Я скажу причину, какой не так, Бачите, ласка, я ще кружку хочу порозмовляти. І, напевно, мої розважання будуть такі неординарні. Ось тут передо мною дівчинка сказала, а що у його було у голові? Я хочу, это моя думка такая, правда не моя думка. Я розмовляв з одним вельми медиком, ученим, доктором наук. И вот он как раз про эту тему. Не про эту стопцовскую тему, не ту тему, а про тему забойства и так далее. То, что он поведал, он сказал, это будет забойство будуть, потому что это идея на генетичном уровне. У этих людей, забойцев, не хватает неких аминокислот. Это вельми тяжко сегодня эту тему, это питание не доследовано. И в общем свете, потому что это вельми тяжко. Это треба у живого человека не доследуешь. А вот только после
як він вже помре. Ну, это мое такое особистое, не принимайте это за это самое. Ну и еще я крышку хочу, так как мы тут с Димой земляки, ось тут сидят я, и ось тут у меня пригожие землячки. Дима, ну что, пожидаем тебе, это первая твоя ластовка, пожидаем тебе пленной працы, ось на правку. Тому вельми серьезно. И думаю, что ты нас, земляков, не подведешь и порадуешь еще добрыми книжками. Дякую, Вера. Дякую, всім. Діти. Дякую вам. На гэтым завершаем нашу сустрэчу. А кніжку можна атрымаць тут абсолютно бесплатно, як мы абяцалі. А калі нехто хоча, я таксама яе падпішу, хаця гэта не абавязкова, бо мне падаецца, што тэма такая складаная, што гэта не тая кніжка, на якіх аўтар мусіць падпісвацца, але калі нехто захоча. Дзякую вялікі, што вы прыйшлі сьогодні. Дима, ты не пьян. Щиро вам дякую. Було вельми класно. Але ти вже не казали про очі. Розумів, що Валентин, а у кого есть чем писать? Бо все так организовывали, что забылись про самое главное. Я покажу, Дима, я не памятаю. Вот, да. Нам первый, Дима, мы зараз... Все буде добре. Пошли. Так, 3 мільйони буде. Перше я, назад. Я тебе показал.